Я Ольга Комлік, і ўжо больш 20 гадоў мая кампанія пастаўляе якасную медыцынскую тэхніку ў нашу родную краіну Беларусь. Восенню мінулага года мы запусцілі новы сацыяльны бізнес-праект пад назвай «Сэрца». «Сэрца» – гэта медыцынская тэхніка для хатняга выкарыстання, распрацаваная менавіта для людзей роднага краю і вырабленая на сусветнай вытворчасці. Такім чынам, праект «Сэрца» накіраваны на паляпшэнне жыцця і дабрабыту беларускага народа. 9 мая наша краіна адзначае 79-ю гадавіну перамогі ў Вялікай Айчыннай вайне. Мабыць, няма беларускай сям'і, якую б вайна абышла бокам. Так і з маёй сям'ёй. Адзін мой дзядуля ў 16 гадоў стаў партызанам, прайшоў усю вайну і дайшоў да Берліна. Другі быў падпалкоўнікам і кіраваў вызваленнем Кіева. А мой прадзед даганяў адыходзячае войска з першага дня вайны, каб прайсці ўсю вайну радавым сапёрам. Мае дзядулі, таксама як і ўсе ветэраны Вялікай Айчыннай вайны, сталі для мяне з дзяцінства узорам унутранай сілы, мужнасці і адвагі, прыкладам, як не здавацца і не апускаць рукі. Наша краіна дапамагае ветэранам заўсёды. Але ў мяне ёсць мая мара і ўнутранае запатрабаванне ў памяць і падзяку маім дзядулям, у іх гонар падарыць кожнаму ветэрану лепшы танометр сэрца. І мара моя здзяйсняецца. Брэнд медыцынскай тэхнікі «Сэрца» сумесны з Чырвоным крыжом усё падрыхтавалі, каб кожны ветэран атрымаў падарунак плечавы танометр сэрца. Танометр сэрца смарт-моўны. Дадзены танометр сэрца мае ўсе сучасныя неабходныя характарыстыкі для вымярэння ціску дакладна і лёгка. Галоўнае, у ім ёсць функцыя моўнага суправаджэння для максімальнага камфорта. Мы жадаем, каб ветэраны заставаліся з намі як мага даўжэй і былі максімальна, наколькі гэта магчыма, здаровыя. Праект «Сэрца» і Чырвонага крыжа накіраваны на падтрымку здароўя нашых дарагіх ветэранаў. Мы ганарымся нашымі ветэранамі і жадаем, каб сэрца кожнага адчула нашу любоў і пяшчоту. Сэрца. Разам для жыцця.